А цяпер Віцебск. Жыхарку гэтага горада Тацяну Крычко ўжо 35 гадоў займаецца раздробным гандлем, гаспадарчымі таварамі і айчыннаю мэбляй. Ейнай кампаніі «Юпітер Плюс» належаць дзве крамы. Адна ў абласным цэнтры, другая ў вёсцы, прыгожая назва, Лужасна. Аднак прадпрыемства, якое здае ў арэнду памяшканне для крамы ў Віцебску, адмовілася заключаць дамову нанова. Сваю гісторыю Тацяна распавяла ў відэазвароце да Лукашэнкі, які апублікавала ў сацыяльнай сетцы TikTok. Слышим по телевизору и читаем во всех выборных программах наших депутатов, чиновников, сенаторов: защитим малый и средний бизнес, поможем сохранить магазины шаговой доступности, обеспечим возможность нашим предприятиям продавать свои товары. Но я обошла все уровни власти нашего города и нигде не получила ни намека на поддержку. На приемах все говорят: мы не против, а на деле мы получаем отказ за отказом.